Духа Святога. Амэн. Пан з вамі. І з духам тваім. Сёння ў касцёле абходзім свята святога Мацея Апостала. Гэта той апостал, які быў выбраны замест Юды Іскарыёта, які здрадзіў Езуса. Просім, каб мы ў нашым жыцці заўсёды былі верныя Богу і верна сведчылі аб Ім у свеце. Гэтую святую Імшу ахвярую ва ўсіх інтэнцыях, якія былі прачытаныя, даручаючы ўсе гэтыя інтэнцыі Божай міласэрнасці. Каб годна ўдзельнічаць у гэтай найсвяцейшай ахвяры, перапросім Пана Бога за ўсе нашыя грахі. Спавядаюся Богу ўсемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі, думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Мая віна, мая віна, мая вельмі вялікая віна. Таму прашу Найсвяцейшую, заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Амэн. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Хрысце, змілуйся над намі. Хрысце, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Хвала вышняй Богу, А на зямлі супакой, людзям добрай волі. Хвалім Цябе, благаслаўляем Цябе, кланяемся Табе, праслаўляем Цябе. Дзякуем Табе дзеля вялікай хвалы Тваёй. Пане Божа, Уладару нябесны, Божа Ойча ўсемагутны, Пане, Сыне адзінародны, Езу Хрысце, Пане Божа, Баранку Божы, Сыне Айца, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі, які бярэш на сябе грахі свету, прымі маленне наша, які сядзіш праваруч Айца, змілуйся над намі. Бо толькі Ты святы, толькі Ты наш Пан, толькі Ты найвышэйшы, Езу Хрысце, з Духам Святым у хвале Бога Айца. Амэн. Молімся. Міласэрны Божа, Ты даручыў святога Мацея да ліку апостала. Праз яго заступніцтва атулі нас Тваёю любоўю і прымі ў супольнасць Тваіх абраннікаў. Праз Пана нашага Езуса Хрыста, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе вякі вечныя. Амэн. Чытанне кнігі Дзеянняў Апосталаў. У тыя дні Пётр стаў сярод вучняў, а сабралася разам каля 120 чалавек, і сказаў: «Браты, належала споўніцца словам Пісання, якое Дух Святы прадказваў вуснамі Давіда пра Юду, стаўшага правадыром для тых, хто схапіў Езуса. Бо ён быў залічаны да нас і атрымаў удзел у гэтым служэнні. А ў кнізе Псальмаў напісана: «Няхай апусцее жыллё ягонае, і няхай не будзе жыхароў у ім, пасаду ягоную няхай зойме іншы». Таму трэба, каб адзін з тых, хто быў з намі ўвесь час, калі заставаўся з намі Пан Езус, пачынаючы ад ягонага хросту аж да дня ягонага ўзнясення ад нас, стаў разам з намі сведкамі яго ўваскрасення». І паставілі дваіх: Юзафа, якога звалі Барсавам і празывалі Справядлівым, і Мацвея, і, памаліўшыся, сказалі: «Ты, Пане, ведаеш сэрцы ўсіх, пакажы з гэтых двух аднаго, якога Ты выбраў, каб ён заняў месца гэтага служэння і апостальства, ад якога адышоў Юда, каб пайсці сваім шляхам». І далі ім лёсы, і выпаў лёс на Мацвея, і ён быў далучаны да 11 апосталаў. Гэта Слова Божае. Дзякуем Пану Богу. Пасадзіў д'ябла з князямі народа, пасадзіць яго Пан з князямі народа. Хваліце слугі Пана, хваліце імя Пана. Няхай будзе імя Пана благаслаўлёна, цяпер і навекі. Пасадзіць яго Пан з князямі народа. Ад усходу сонца да захаду няхай будзе праслаўлёна імя Пана. Узвышаны Пан над усімі народамі, Пан над нябёсамі слава Ягоная. Пасадзіць яго Пан з князямі народа. Хто падобны на Пана Бога нашага, які жыве на вышынях, які схіляецца, каб паглядзець на неба і зямлю? Пасадзіць яго Пан з князямі народа, які падымае беднага з пылу і са смецця ўзносіць убогага, каб пасадзіць яго з вяльможамі, з князямі ягонага народа. Пасадзіць яго Пан з князямі народа. Алілуя, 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 алілуя. Я выбраў вас і прызначыў, каб вы ішлі і прыносілі плён, і каб плён ваш трываў. Алілуя, алілуя. Пан з вамі. І з духам тваім. Чытанне святога Евангелля паводле Яна. Хвала Табе, Пане. У той час Езус сказаў сваім вучням: «Як мяне палюбіў Айцец, так і я палюбіў вас. Заставайцеся ў маёй любові. Калі будзеце захоўваць мае запаведзі, застаніцеся ў любові маёй, як і я захаваў запаведзі Айца майго і застаюся ў ягонай любові. Гэта я сказаў вам, каб моя радасць была ў вас, і каб радасць вашая была поўнай. Вось і запаведзь моя, каб вы любілі адзін аднаго, як я палюбіў вас. Ніхто не мае большай любові за тую, калі хто жыццё сваё аддае за сяброў сваіх. Вы сябры мае, калі робіце тое, што я наказваю вам. Я ўжо не называю вас слугамі, бо слуга не ведае, што робіць ягоны гаспадар. Я ж назваў сябрамі вас, бо ўсё, што чуў ад Айца майго, я сказаў вам. Не вы мяне выбралі, але я вас выбраў і прызначыў, каб вы ішлі і прыносілі плён, і каб плён ваш трываў, каб Айцец даў вам тое, чаго толькі папросіце ў імя маё. Гэта наказваю вам, каб вы любілі адзін аднаго. Гэта слова Пана. Хвала табе, Хрысце. Дзве думкі сёння спадарожнічаюць у Слове Божым і хочуць нас навучыць такіх двух вельмі важных спраў. На пачатак першае чытанне, дзе Пётр разам з апосталамі, вучнямі становіцца, і паяўляецца для іх складаная справа. Што зрабіць? Вельмі часта гэта пытанне таксама, напэўна, паяўляецца: што зрабіць, што ўчыніць? Шукаем рады, шукаем дапамогі, шукаем папросту, як выйсці з гэтай сітуацыі. А паглядзіце, што сёння зрабілі Пётр, апосталы і вучні, каб выбраць гэтага 12-га апостала. Яны папрасілі Духа Святога, каб дапамог ім у гэтай справе. А мы чы сапраўды просім Пана Бога у такіх сітуацыях? Вельмі добра, калі дзеці перад тым, як добра напісаць якуюсьці кантрольную, просяць Духа Святога, каб ім дапамог. Добра, як дзеці, здаючы экзамен, моладзь, таксама просяць Духа Святога, каб дапамог ім, канешне, не забываючы пра тое, што і самым трэба падгатовіцца. Добра, калі просім святла Духа Святога, калі сапраўды ёсць складаная сітуацыя, калі маем выканаць канкрэтны выбар, які будзе дэцыдаваць аб нашай будучыні. Чы мы просім Духа Святога? Другая справа, аб якой сёння вучыць нас Ян Евангеліст, гэта любоў. І гэта слова сёння ў Евангеліі гучыць аж 9 разоў. Ужо святы Ян Апостал так гэта слова ўжо змяняў, як толькі мог. І поэтому, напэўна, на святога Яна Евангелісту гавораць, што гэта быў умілаваны вучань. І гэтую любоў, якую атрымаў ад Езуса, і таксама хоча нам пераказаць. І поэтому ўсё тое, што чынім, мы павінны чыніць перадусім з любоўю. Усё тыя выбары, якія ёсць, што трэба вырашыць, яны перадусім павінны кіравацца гэтай любоўю. І поэтому Ян Евангеліст не так проста піша: «Гэта наказваю вам, каб вы любілі адзін аднаго». Так што няхай будзем памятаць пра гэта, папрасіць Пана Бога аб святле Духа Святога і папрасіць, каб сапраўды жыць у сапраўднай любові. Праз заступніцтва святога Мацея Апостала узнесем да Хрыста малітвы аб патрэбах усіх людзей. Молімся за святы Касцёл, каб заўсёды паказваў вернікам шлях да вечных духоўных каштоўнасцяў. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за святога Айца, біскупаў і святароў, каб трывалі ў любові Бога і апостальскай адданасці. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за люд Божы, каб непахісна захоўваў еднасць з апостальскай сталіцай. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за людзей, якія адышлі ад Бога, каб падняліся з цемры граху да святла ласкі і праўды. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нас, тут прысутных, каб мы, так як святы апостал Мацей, заўсёды трывалі ў ласцы і еднасці з Хрыстом. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся ва ўсе інтэнцыі, якія даручаем Божай міласэрнасці, каб ва ўсім споўнілася святая Божая воля. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Божа, прымі нашы малітвы і праз заступніцтва святога Мацея Апостала учыні, каб Твой Касцёл на ўсёй зямлі заўсёды радаваўся еднасці і спакою. Праз Хрыста Пана нашага. Амэн. Любоў Твая найвышэй за горы ўсе, ласка бязмежна Твая, ад неба і ўвысь. Любоў Твая выдала без дна, ласка бязмежна Твая спадае на мяне. Любоў Твая найвышэй за горы ўсе, ласка бязмежна Твая, ад неба і ўвысь. Любоў Твая гэта акіян без дна, ласка бязмежна Твая спадае на мяне. Маліцеся, браты і сёстры, каб маю і вашу ахвяру прыняў Бог Айцец Усемагутны. Няхай Пан Бог прыме ахвяру з рук Тваіх на праслаўленне і хвалу імя Свайго, а таксама на карысць нам і ўсяму Касцёлу святому. Усемагутны Божа, прымі гэтыя дары, якія Твой Касцёл прыносіць Табе, адзначаючы свята апостала Мацея, і праз гэтую ахвяру ўмацуй нас у Тваёй ласцы, праз Хрыста Пана нашага. Амэн. Пан з вамі. І з духам Тваім. Угору сэрцы. Узносім іх да Пана. Падзякуем Пану Богу нашаму. Годна гэта і справядліва. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і справедна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа. Бо Ты спрадвечны пастыр і пакідаеш сваю аўчарню, але праз святых апосталаў няспынна атуляеш яе апекай, каб кіравалі ёй тыя людзі, якім Ты як намеснікам Твайго Сына даручыў пастырскую ладу. Таму з анёламі і з усімі святымі мы праслаўляем Цябе, разам з імі усклікаючы. Святы, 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 Пан Усемагутны, неба і зямля поўныя хвалы Тваёй. Асанна на вышынях, благаслаўлёны той, хто прыходзіць у імя Пана. Асанна на вышынях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расой Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас. будзе выдана. Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх Крыві Маёй новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обещаю свою Иисусу, вызнаю Твое воскресение и чекаю Твоего притягания. Успамінаючы смерць і змёртвыхпаўстанне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых Цела і Кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра Касцёл Твой, рассеяны па ўсім свеце, удасканаль яго ў любові разам з Папам нашым Францішкам, біскупам нашым Казімірам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету і дазволім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апосталамі, са святым Мацеем і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойча ўсемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала праз усе вякі вечныя. Амэн. Называемся дзецьмі Божымі і імі з'яўляемся, таму смелуемся казаць: Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі Валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога. Дай ласкава супакой у дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваны ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця Збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Тваё Валадарства і моц і хвала навекі. Пане Езу Хрысце, Ты сказаў апосталам Тваім: «Супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам». Просім, не зважай на грахі нашы, але на веру Касцёла Твайго, і будзь ласкавы згодна з Тваёй воляй, адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Амэн. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. І з духам Тваім. Перадайце бліжняму знак супакою. Упакуй, упакуй, упакуй. Божы, явіўшыся свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, адары нас супакоем. Вось Баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёныя пакліканыя на вячэру Ягоную. Пане, я не варты, каб Ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа мая. Цела Хрыста. Амэн. Цела Хрыста. Амэн. З мёртвых паўстаў, сёння жыве, Ласка не Я не памру, а буду жыць, Бог паказаў сваю моц. Крыж можаш пасцігнуць грахі, Даў дараваны дзіты, і Бога праслаўляй. Дзякуй, Ойча, Табе, Божа, Твая ласка, Езус Хрыстус жывы, і наш Твая ласку. Дзякую я Табе, і сэрцам благаслаўляю. Езус Хрыстус наш Бог, крыжам сваім нас збаўляй. З мёртвых паўстаў, сёння жыве, Ласка ноч. Я не памру, а буду жыць, Бог паказаў сваю моц. Крыж. 180 Тваіх вернікаў нябеснымі дарамі, і праз заступніцтва святога апостала Мацвея прымі нас у вечнае святло, дзе прабываюць Твае святыя, праз Хрыста Пана нашага. Амэн. Святы Арханёле Міхале, Беражы нас у змаганні, будзь нам абаронай супраць спакусы і пастак злога духа. Пакорна просім, няхай яго знішчыць Пан Бог, а ты, князю войска нябеснага, магутнасцю Божай скінь у пекла шатана і іншых злых духаў, якія на згубу душ снуюць па свеце. Амэн. Найсвяцейшая Госція, Едзіна Святая, прыможаце жыцця, уславачы нас, прасім Владимир Тройцы, Бог святы, Твой хвала все веки, калі закончыцца шлях зямны, Валадарства сваё прымі. Амэн. Слаўце рукі маёвы, горы, даліны, зялёны, слаўце вы горы цяністы, студзені, крыніцы чысты. Пане Езу, укрыты ў Найсвяцейшым Сакрамэнце, даручаем Табе ўсе нашы інтэнцыі, у якіх была адпраўлена святая Імша, якія ўносім у нашых інтэнцыях, просім, каб ва ўсім споўнілася Твая святая воля, і просім заступніцтва Тваёй Найсвяцейшай Маці. Ісу, Хрысце, пачуй нас, Хрысце, выслухай нас. Ойча неба Божа, змілуйся над намі, Святый свету Божа, змілуйся над намі. Духу Святы Божа, змілуйся над намі. Святая Тройца Божа, змілуйся над намі. Святая Марыя, маліся за нас. Святая Багародзіца, маліся за нас. Святая Панна над паннамі, маліся за нас. Маці Хрыстова, маліся за нас. Маці Касцёла, маліся за нас. Маці міласэрнасці, маліся за нас. Маці ласкі Божай, маліся за нас. Маці надзеі, маліся за нас. Маці Прачыстая, маліся за нас. Маці беззаконная, маліся за нас. Маліся за нас, Панна хвалы годная, маліся за нас, Панна праслаўлёная, маліся за нас, Панна магутная, маліся за нас, Панна святая, маліся за нас, Панна верная, маліся за нас, Люстро справядлівасці, маліся за нас, Старыца мудрасці, маліся за нас, Прычына нашай радасці, маліся за нас, Святыня духоўная, маліся за нас, Святыня хвалебная, маліся за нас, Святыня слаўная пабожнасці, маліся за нас, Ружа містычная, маліся за нас, Вежа Давідава, маліся за нас, Вежа з свабодай, маліся за нас, Залаты доме, маліся за нас, Каўчэг запавету, маліся за нас, Брама нябесная, маліся за нас, Царква ранішняя, маліся за нас, Аздараўленне хворых, маліся за нас, Прытулак грэшных, маліся за нас, Анёл Міхаіл, маліся за нас, Суцяшальніца засмучаных, маліся за нас, Установа хрысціян, маліся за нас, Каралева анёлаў, маліся за нас, Каралева матрыярхаў, маліся за нас, Каралева прарокаў, маліся за нас, Каралева апосталаў, маліся за нас, Каралева мучанікаў, маліся за нас, Каралева высланцаў, маліся за нас, Каралева Анна, маліся за нас, Каралева ўсіх святых, маліся за нас, Каралева без граху першароднага зачатая, маліся за нас, Каралева міласэрная, маліся за нас, Каралева Ружанца святога, маліся за нас, Каралева свету, маліся за нас, Каралева супакою, маліся за нас, Каралева Беларусі, маліся за нас. Дай нас Пане, Бачы, які вярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі, змілуйся над намі. Маліся за нас, святая Багародзіца. Заставайся любові Айца Хрыстовы. Молімся. Просім Цябе, Пане Божа, дазволь нам, слугам Тваім, цешыцца трывалым здароўем душы і цела і праз слаўнае заступніцтва Найсвяцейшай заўсёды Панны Марыі міласціва вызваліць нас ад цяперашняга смутку і адарыць вечнай радасцю. Праз Хрыста Пана нашага. Амэн. Тваёй абароне аддаёмся. Святая Багародзіца, у нашых патрэбах не пагарджай маленнем нашым, і ад усялякай злой прыгоды выбаўляй нас заўсёды. Панна хвалебная і благаслаўлёная, о Пані наша, апякунка наша, суцяшальніца наша, Ты заступніца наша, з Сынам Сваім нас паяднай, Сыну Свайму нас даручай, Сыну Свайму нас аддавай. Памятай, о Найсвяцейшая Панна Марыя, што ніколі не здаралася, каб пакінула таго, хто да Цябе ўцякае, Цябе на дапамогу кліча, Тваёй апекі просіць. Гэтым даверам натхнёны, да Цябе, о Панна над паннамі, і Маці наша, імкнуся. Да Цябе прыходжу, перад Табою грэшна плачучы стаю. О Маці Слова, не пагарджай словамі маімі, але пачуй іх ласкава і выслухай. Амэн. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, змілуйся над намі. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, змілуйся над намі. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, змілуйся над намі. Наша молитва за нас, барані нас Божа, а драконі смертя смерті, стережи нас, Боже. Мы грешные, Тебе просим, выслухай нас, Боже. Навенна перад урачыстасцю спаслання Духа Святога, дзень першы. Пане Езу Хрысце, у дзень Унебаўшэсця Ты загадаў сваім апосталам не адыходзіць з Ерузалема, але чакаць абяцання Айца. Ты казаў ім: «Ян хрысціў вадою, а вы будзеце ахрышчаны праз некалькі дзён Духам Святым». Прымеце моц Святога Духа, які на вас сыдзе, і будзеце маімі сведкамі ажно да краю зямлі. Па прыкладзе апосталаў, якія з Марыяй Тваёй Маці і іншымі вучнямі Тваімі 9 дзён адзінадушна трывалі на малітве, таксама і мы хочам падрыхтавацца праз супольную малітву да прыйсця Духа Святога. Таму просім Цябе, спашлі нам свайго Духа. Спашлі нам свайго Духа. Пане Езу, Ты праўда, мудрасць і адлюстраванне Айца. Спашлі Тваё святло і праўду, каб мы заўсёды словам і чынам сведчылі пра Цябе перад усімі людзьмі. Спашлі нам свайго Духа. Пане Езу, Ты ўзышоў да Айца. Спашлі нам абяцанага Суцяшыцеля, Каб мы адбывалі моц з неба. Спашлі нам Свайго Духа. Пане Езу, учыні, каб нас вёў Дух Божы, і мы заўсёды паступалі, як Божыя дзеці. Спашлі нам Свайго Духа. Спашлі на нас Духа Святога, каб мы вызнавалі перад людзьмі, што Ты наш Валадар і Пан. Спашлі нам Свайго Духа. Просім Цябе, Божа, няхай Дух Святы запаліць у нас той агонь, які наш Пан Езус Хрыстус паслаў на зямлю, жадаючы, каб ён моцна разгарэўся, які з Табою жыве і валадарыць на векі вечныя. Амэн. Господа наших сил, Отец Божа що на розум не тлумачить, святое Богу вечному Тройцы, благословение века, и Отцу и Сыну разом, Творцу вечного життя, того, что не походит, Отцу вечного света. Аминь. Молімся. Божа, праз пасхальную таямніцу Хрыста Ты адкупіў усіх людзей. Захоўвай нас справу Тваёй міласэрнасці, каб мы, няспынна згадваючы таямніцу нашага збаўлення, удастоіліся атрымаць яе прылогу праз Хрыста Пана нашага. Амэн. Твою.